Работники культуры и адукацыйных установ выступали перед наведвальнікамі з цікавымі канцэртнымі праграмамі. Артысты мастацкай самадзейнасці цешылі сваім майстэрствам гледачоў і зранку, і пасля абеду. Школьнікі спецыяльна да гэтага дня рыхтавалі новыя прэм'ерныя нумары пастаноўкі. А як інакш, калі сярод гледачоў самыя родныя і блізкія людзі. Школьные бизнес-компании представили свою продукцию на выставках, продажах. Навучэнцы Маладзечынскага каледжа организовали майстар-классы по кулинарии и сервисному обслуговыванию. И жадающих навучиться прыгожа складывать салфетки хотя бы одним-двумя способами, ці прыгожа оформить блюдо было шмат, бо гэтыя навыки заўсёды ў модзе. Сделано специальное оформление красивых блюд. Мясные блюда можно оформить красиво овощами и нарезкой на то же самое кабачка, чтобы было красиво и красиво еще смотрелось. Усім жадаючым у парадку жывой чаргі навучэнцы каледжа рабілі сучасныя прычоскі, праводзілі майстар-класы па пашыву кухоннага начыння. Не пакінулі нікога раўнадушнымі выставы дзіцячай творчасці. Работает выставка члена Союза художников Овчинникова Николая Викторовича. И на первом этаже фойе работают и мастер-классы, и шахматно-шашечный турнир, и работают лотереи беспроигрышные, и даже лотереи с билетом на новогоднее представление. Усе, і дарослыя, і дзеці маглі паўдзельнічаць у спартыўных шахматна-шашачных баталіях, атрымаць кансультацыі па здаровым ладзе жыцця і, вядома ж, набыць розныя прысмакі ў буфетах па зніжаных гандлёвых нацэнках. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.